Александр Васильевич Хромый. Шановна сім'я, шановне громадське, шановне господарство, шановні працівники музею. Сьогодні достатково смутний день, тому що, самі всі бачимо, я не шмат ведав Михася Константиновича, для цього часу знайомство було достатково, як щиро полюбити як його, так і всю сім'ю. Конечно, шмат что хотелось еще б доведаться для того, как музей робить сапраўды коласаўскім. Але і так дякуем Богу за то, что человек прожил долгое жыццё и шмат что и зрабіў для краіны, для музея. Это мы будем помнить. И сегодня хотел бы сказать, что музей заўсёды будет тем кутком, куди усе колосазнаўцы, люди, якія любяць спадчыну Якуба Коласа, якім падабаецца сям'я Міцкевіча, заўсёды знойдуць у нашым музеі сваё месца і змогуць пра сваю творчасць згадаць творчасць Якуба Коласа і Михася Константиновича. Таму дзякую, што сёння нас столькі сабралося, і будзем спадзявацца, што як гэта святое месца, так і дом Коласа заўсёды будуць люднымі, заўсёды будзе ў нас шмат прыхільнікаў, якія са шчырым сэрцам будуць прыходзіць, аддаваць павагу даніны і заўсёды што-небудзь будзем дэклараваць. Як з творчасці Якуба Коласа, так і Михася Константиновича. Таксама хацеў бы згадаць, што ўся сям'я, якая ляжыць на гэтым месцы, з'яўляецца для нас таксама месцам успаміну, тому што і Марія Дмитриевна, юбілей смерці, якой прыпадае на гэты год, дзень нараджэння на наступны юбілейны, і Данила Константинович, яшчэ глухая недзе па свеце душа Юрія Константиновича, якая таксама дзесьці хоча знайсці прытулак. Але важна тым, што на гэтым некрополі ўжо спачывае фактычна ўся сям'я, і для нас гэта таксама дадатковы абавязак захавання памяці, захавання сапраўднай творчасці. І музей, спадзяюся, заўсёды будзе тым месцам, дзе гэта ўсё будзе падтрымлівацца. Дзякую. Дзякуй, спадар Александр. Амаль у кожным беларускім горадзе, а я думаю, што ў кожным беларускім горадзе ёсць вуліцы Якуба Коласа. В нашай роднай Беларусі ёсць мясціны, дзе Якуб Колас працаваў, і ушаноўваючы памяць вялікага паэта, там бывала ягоная сям'я і, конечно ж, Михась Константинович. І на Полессі, і ў Ганцавіцкім раёне, скажем. Сёння сярод нас прысутнічаюць прадстаўнікі з Ганцавічаў. Я запрашаю, я даю слово Александру Владимировичу Свириду. Калі ласка. Мы зноў сустрэліся, аднак што ж так горка? В нашым небе яшчэ адна згасла зорка. Птушка з нашай чарады склала крылы. Што замоўк, прыціхнуў ты, Михась Константинович, сябра, дружа, бацька, дзядуля, мілы. Мы прыйшлі, твоя родня, твои сябры, вось насколькі. Свечка сумная гарыць, згасла зорка. Не засвеціцца больш пагляд, і на парозе ты нас не зустрэнеш. Ці ж радні, сябрам не рад, плачуць дзеці, сябры плачуць. Не абудзіш нам ужо сваім словам ранак. Ты з яго жыцця пайшоў, яшчэ рана. З нічкай па жыцці прайшоў. Гасне свечка, а імя твоё, Михась Константинович, ужо у книзе вечной. У книзе вечной.
Так, зовсім недавно, наприкінці мая, в початку ще некоторые из вас зустракалися з Михайлом Константиновичем, гутарили, розмовляли, ділилися планами, міркуваннями, а потім не стало його. І ось сьогодні, у этот 40-й день, ми теплим, добрим чоловічим словом вспоминаємо про Михайла Константиновича. Я знайомий особисто з Михайлом Константиновичем більше за 25 років. Познайомилися випадково. Я ничуть не преувеличу, коли скажу, що ми посябровали, чисто по-человечи посябровали. Як тут було сказано, я і ще один представник з Ганцевщини, Голоскок, Олексій Петрович, поэт наш, приехали сюда, чтобы уважить и отдать данину поваги Михайлу Константиновичу. Прожив нелегкое человеческое життя, а тим менш він оставив після себе добрий чоловічий слід на этой землі. Його життя було довжиною у 94 чоловічі годи. Це много, але в той же час їм і недостатково. Я особисто марив побити його на 95-годі на його юбілеї, але так вже отрималося, що це юбілея вже не буде. Михайло Константинович приїжджав на Ганцевщину, в Ганцевичі, навідував школу, в якій у свій час у 1902 році приїхав у вёску Лючина і працював наставником його батька Константин Михайлович Міцкевич. Люди добрим словом відзиваються про Якуба Колоса. У той час він ще був Константином Михайловичем. Ось. І Михайло Константинович так само зі своєю сім'єю навідував цієї місцини. Я його запрошав ще раз. Він приїжджав у той час, коли це була Лючинська середня школа. Я його приглашав тоді, коли школа стала носити ім'я Якуба Колоса. І приглашав його у школу ім'я Якуба Колоса. Там є музей, присвячений Якубу Колосу. І відома є сторонка, зроблена сторонка про життя і діяльність Михайла Константиновича Міцкевича. Ми глибоко смуткуємо і виказуємо свої чоловіче спочування сім'ї Михайла Константиновича. Усім його сябрам. Для нас його буде вельми не хапати. Дякую.